Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 11 сакавіка. Гэтым разам мы раскажам пра ўдзельнікаў міжнароднага конкурсу фестывалю «Скрыжаванне Мінск», пазнаёмімся з навінкамі ў свеце музычнай індустрыі, разам з мексіканскімі археолагамі адкрыем першае паселішча на поўдні Мехіка і павіншуем з юбілеем заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь Владзіміра Ткачэнку. Чацвёрты міжнародны конкурс-фестываль «Скрыжаванне Мінск» пройдзе з 16 па 18 сакавіка ў беларускай сталіцы. За гады існавання ў ім прынялі ўдзел больш за 2000 талентаў ва ўзросце ад 5 да 25 гадоў з 10 краін свету, сярод якіх Беларусь, Расія, Партугалія, Італія і Казахстан. Фэст праводзіцца з мэтай адраджэння, захавання і развіцця нацыянальных культур, а таксама ўмацавання міжнародных сувязей і фарміравання творчага патэнцыялу падрастаючага пакалення. Што яшчэ яскравага і цікавага адбываецца гэтымі днямі ў свеце музычнай індустрыі у нашым наступным сюжэце. Пасля пратэснай музыкі пра палітычнай несправядлівасці Мобі вярнуўся да таго, за што яго некалі палюбілі ва ўсім свеце – мінорным трэкам аб духоўнасці і індывідуальнасці чалавека. На сваёй 15-й пласцінцы музыкант з Гарлема звяртаецца да чалавецтва, спрабуе зразумець зло і паспачуваць яму. Хто мы як выгляд і чаму мы зрабілі столькі жудасных рэчаў, пытаецца ён у інтэрв'ю. Панк-рокер ува мне хоча крычаць: спыніце гэта, але іншая частка мяне, якая, магчыма, імкнецца да некаторага прасвятлення, проста хоча паспрабаваць зразумець усё вакол. Па гучанні Мобі вяртаецца да свайго фірменнага эмбіенту і трып-хопа з госпелам і соулам. Дарэчы, назва і вокладка альбома – адсылка да рамана Курта Вонегута «Бойня нумар 5». Амерыканскі рок-музыкант Джек Уайт апублікаваў кампазіцыю «Зноў і зноў і зноў». Трэк увойдзе ў новы альбом, рэліз якога запланаваны на 23 сакавіка адначасова на 2 лейблах. Уайт прызнаўся, што ўжо некалькі разоў спрабаваў запісаць гэтую песню і раней, у тым ліку са сваёй былой групай The White Stripes і з рэперам Jay-Z. Вынікам пошукаў стала дынамічная хард-рокавая кампазіцыя з оперным бэк-вакалам. Гэтая кампазіцыя была чымсьці накшталт майго белага кіта. Я гнаў яго і гнаў і гнаў, і нарэшце-то гэта спрацавала, распавёў музыкант. Англа-амерыканскі дуэт The Kills, які складаецца Джеймі Хінца і Элісан Мосхар, падзяліўся каверам на песню «Спіс патрабаванняў». Арыгінальны трэк быў выпушчаны ў 2004 годзе хіп-хоп-музыкантам Солам Уільямсам. Вакалістка гурта назвала новую кампазіцыю песняй сілы і удасканалення, пабудаванай на ідэі імкнення ўверх. Чым больш я услухоўваўся ў словы, тым больш я ў іх знаходзіў. І калі я ім падпяваў, па ўсім целе беглі мурашкі, адзначыў гітарыст Хінц. Аўтару трэка версія The Kills прыйшлася па душы. Сол Уільямс назваў яе гонарам для сябе. Фрагменты песень беларускага гурта Джей Морс зараз можна пачуць у фантастычным фільме «Нямы» рэжысёра Данкана Джонса, які выйшаў у пракат нядаўна. Лірычныя песні «Басанож па маставой» і «Айсбергі» слухае ў стужкі ў навушніках гангстэр Максім. Яму належыць клуб, вакол якога і разгортваюцца падзеі фільма. Таксама ў карціне гучыць музыка Дэвіда Боуі, Піліпа Гласа, Нірвана і іншых амерыканскіх і нямецкіх артыстаў. 23 сакавіка ўсіх прыхільнікаў этнай рок-музыкі чакае прыемны падарунак. У Беларусь з новай канцэртнай праграмай завітае самая неардынарная і містычная асоба на расійскай эстрадзе – Наргіз. Спявачка валодае унікальным тэмбрам. Яна можа праспяваць дзіцячую калыханку і класіку рок-н-ролу, рамантычныя балады і аўтарскія песні. У красавіку сусветна вядомы грузінскі тэатр танца «Легасі» упершыню прыедзе з вялікімі гастролямі ў Беларусь. У рэпертуары тэатра прадстаўлена ўся разнастайнасць грузінскіх танцаў, аднак найбольш вядомым лічыцца картулі. Рамантычны парны танец, выкананне якога патрабуе ад танцораў найвышэйшага майстэрства. У Беларусь артысты прывязуць новае шоу «The Flying Georgian». Заўтра ў Гомелі кароль расійскай эстрады Філіп Кіркораў прэзентуе сваё шоу «Я». Кожны яго канцэрт – гэта сапраўдная падзея, якая суправаджаецца маляўнічымі музычнымі нумарамі, шматлікімі касцюмамі, танцавальнымі пастаноўкамі і яркімі дэкарацыямі. Шоу «Я» – гэта не проста канцэрт. Разам з рэжысёрам пастановак для цырка Дзю Салей Франка Драгоны артыст падрыхтаваў сапраўдны спектакль, які пагружае публіку ў фантастычны свет уласных мар. У сакавіку ў музеі гісторыі беларускага кіно ладзіць рэтраспектыву фільмаў «Не рэтушуйце мае маршчыны».
Паказ кінакалекцыі прымеркаваны да 110годдзя з дня нараджэння знакамітай італьянскай кінаактрысы Ганны Маньяні. У праграму ўключаны 8 стужак. У бліжэйшы час, а гэта 14 сакавіка, публіцы прапануецца да прагляду сацыяльная драма «Высакародная Анджаліна». Пра лёс жонкі сяржанта паліцыі, маці 5 дзяцей, якая была абаронцай бедных жыхароў рымскага раёну ў пасляваенныя гады. У 1947 годзе на венецыянскім міжнародным кінафестывалі стужка была адзначана прызам, а Ганна Маньяні атрымала кубак за лепшую жаночую ролю. Музей гісторыі беларускага кіно не толькі паказвае старыя добрыя стужкі, але і прэзентуе цікавыя выставы. Так, у межах культурнага супрацоўніцтва паміж Літоўскай рэспублікай і Рэспублікай Беларусь і ў сувязі са святкаваннем 100годдзя літоўскай дзяржаўнасці зараз у выставачнай зале ўстановы ладзіцца экспазіцыя «Жыць падчас», на якой прадстаўлены лепшая работа аднаго з самых тытулаваных прэс-фатографаў Літвы Рамунаса Данісявішуса. Заўтра ў эфіры «Беларусь-3» аўтарская праграма рэжысёра, сцэнарыста і пісьменніка Владзіміра Арлова «Люблю і памятаю». Толькі асабістыя ўражанні і падзеі, сведкам якіх быў сам аўтар. Толькі факты, што не знойдзеш ні ў адным даведніку ці падручніку. Чарговы выпуск прысвечаны творчасці кампазітара, народнага артыста СССР Яўгена Глебава. Глядзіце заўтра ў 16:40. Адразу па заканчэнні ў 17:25 прапануем да прагляду народную камедыю «Пасля кірмашу», музыку да якой напісаў Яўген Глебаў. Кого там зарезали? Карман с деньгами отрезали, дурница. Вот у меня пущай попробуют. Не зевай, не зевай. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў разгарнулася другая ўсенародная выстава жывапісу «Ямане Яшышкін Ямалевіч». Сутнасць акцыі ў тым, што кожны жадаючы, незалежна ад полу, узросту ці прафесійнага ўзроўню, мог выставіць свой мастацкі твор ці аб'ект. Адзіная ўмова, каб памер работы дазваляў пранесці яе праз уваходныя дзверы. Экспазіцыя, што спасылаецца на арганізаваную легендарным куратарам Уолтарам Хопсам выставу «36 гадзін», умясціла ў сябе сапраўды дзіўную разнастайнасць. Гэта графіка, жывапіс, вышыўка, фатаграфія, мазаіка і іншае. Гэтымі днямі Вялікі тэатр Беларусі прадстаўляе балет «Лебядзінае возера» ў Мексіцы. Гэта другая паездка ў далёкую краіну. Некалькі гадоў таму мексіканцы вельмі добра прынялі балет «Дон Кіхот» на музыку Людзьвіга Мінкуса. За 1,5 месяца цяперашніх гастроляў трупа на чале з мастацкім кіраўніком балета Юрыем Траянам прэзентуе 35 спектакляў на розных сцэнах краіны. У Мексіку адправіліся вядучыя артысты балета Ірына Яромкіна, Аляксандра Чыжых, Ягор Азаркевіч і Арцём Банькоўскі. Убачыць іх на беларускай сцэне можна будзе ўжо 26 сакавіка. Пакуль нашы артысты выступаюць у Мексіцы, на поўдні гэтай краіны археолагі знайшлі астанкі людзей, пахаваных 2400 гадоў таму. Адкрыццё дапаможа навукоўцам больш даведацца пра першае паселішча на поўдні ад Мехіка. На ўсходзе ад руін старажытнага горада Куі-Куілька мексіканскія археолагі знайшлі пахаванне людзей. Яно знаходзіцца на тэрыторыі селішча, якое існавала ў перадкласічную эру. Яно было заселена на працягу 5 стагоддзяў у перыяд паміж 700 і 200 гадамі да нашай эры. Верагодна, гэта вёска. Яе назвалі вёскай перадкласічнага Тлалпана. Навукоўцы раскапалі ўжо 10 шкілетаў. 2 належаць маладым жанчынам, 1 даросламу мужчыне. Ёсць і парэшткі дзяцей ад 1 месяца да 5 гадоў. Астатнія шкілеты яшчэ не ідэнтыфікаваны. Таксама знойдзены посуд і іншыя рэчы. Некаторыя ляжалі ў руках нованароджаных. Археолагі мяркуюць, што гэтыя людзі разам удзельнічалі ў нейкім рытуале. Спецыялісты спадзяюцца, што адкрыццё дапаможа больш даведацца пра першыя чалавечыя паселішчы, якія ўзнікалі на поўдні ад сучаснага Мехіка. Заўтра ў мінскай публікі ёсць магчымасць зноў убачыць мюзікл «Дуброўскі» па няскончаным рамане Аляксандра Пушкіна. Гісторыю беднага памешчыка з Віцебскай губерніі ператварылі ў мюзікл кампазітар Кім Брэдбург і драматург Карэн Кавалеран.
І ўпершыню не толькі ў нашай краіне, але і на ўсёй постсавецкай прасторы Дуброўскі стаў сапраўдным маладзёжным творчым праектам. Яго ўдзельнікі, студэнты і выпускнікі Беларускага універсітэта культуры і мастацтваў. У тэатры беларускай драматургіі заўтра прапануюць да прагляду спектакль «Жыцця казурак». Гэта вакальна-паэтычная пастаноўка, у якой 3 маладыя жанчыны з дапамогай голасу, раяля і скрыпкі навяваюць ностальгію па дзяцінстве. 14 гісторый пра казурак, птушак і людзей у выкананні Святланы Бень, то па-дзіцячы простых, то трагічных, то гумарыстычных і, у прынцыпе, радасна жыццесцвярджальных, суправяджаюцца на экране смешнымі малюнкамі Марыі Пучковай. Яркія пейзажы, партрэты і нацюрморты беларускага мастака Акіма Шаўчэнкі зараз прадстаўлены ў палацы Румянцавых і Паскевічаў. У свой час імя жывапісца было на слыху ў мастацкай грамадскасці і карысталася вялікім аўтарытэтам сярод студэнцтва. Яго вучнямі былі Міхаіл Савіцкі, майданцых, Васіль Шаранговіч і Георгій Паплаўскі. На першай дэкадзе беларускага мастацтва і літаратуры ў Маскве ў 1940-м карціна «Плытагоны» Акіма Шаўчэнкі была прызнана адной з лепшых сярод іншых палотнаў савецкіх мастакоў. Наведаць выставу можна да 25 сакавіка. І яшчэ сёння прымае віншаванне з днём нараджэння гітарыст-віртуоз, знакаміты пясняр з Віцебска Уладзімір Ткачэнка. Музыканту спаўняецца 65. Владимир Николаевич, здравствуйте. Телеканал «Беларусь-3» поздравляет вас с юбилеем. Золотой состав песняров. Работа в культовом ансамбле ресторана «Каменный цветок». Работа в оркестре ДМ-оркестра. В джазе Игоря Сафонова. Сейчас в оркестре Михаила Яковлевича Финберга. В какой из периодов творчества вам хотелось бы вернуться снова? Заново прожить мне не хотелось бы. То есть я доволен, как все сложилось. Хотя, с другой стороны, конечно, как, наверное, многие в юности не ценят каждый день. Жизнь идет, так она всегда и будет. А жизнь, она все время меняется. В легендарный ансамбль «Песняры» вы попали на пике их популярности. А не жалеете, что проработали там только 8 лет? Наверное, так и должно было быть. Но в тот момент, когда мне пришлось уйти, конечно, это было очень болезненное решение. Спустя столько лет понимаю, что я работал именно в самые лучшие годы. И, может быть, вовремя уйти тоже хороший шаг. Витебскую музыкальную школу вы закончили по классу скрипки, но овладели еще и несколькими другими музыкальными инструментами. Гитару выбрали, потому что это было модно? Конечно, немаловажно, когда вокруг твои сверстники восхищаются, тогда все любили гитаристов. Но задолго до этой моды мой отец играл на мандолине, на гитаре, на семиструнной. Впервые еще в детстве я услышал гитару дома. Закончив музыкальную школу по классу скрипки, поступив в музыкальное училище, я в это лето и научился на электрогитаре. И с тех пор я уже не выпускал из рук. Игру на гитаре вы преподавали в университете культуры. А есть ученики, которыми гордитесь? Я многими горжусь учениками. Не все из них стали исполнителями, но много педагогов, хороших очень. Есть и детские педагоги. Вы не только культовый гитарист, но и знаменитый аранжировщик. Я работаю всю жизнь аранжировщиком, но такой должности в оркестре нет. Может, союз композиторов не додумал. Когда появились коллективы, которых прозвали ВИА, они стали исполнять произведения в своих собственных аранжировках. Это оказалось намного интереснее, чем слушать большого добротного коллектива, но в одной и той же аранжировке. Поэтому я и стал тогда аранжировщиком. А остается время, чтобы поиграть на гитаре перед зрителем? Если сидеть и писать только одни аранжировки и не играть, то придешь в тупик. Владимир Николаевич, спасибо вам и еще раз с юбилеем вас. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь-3.